Мой артыкул-каментар у настаўніцкай газеце пра характар студзенскага паўстання 1863 года пад кіраўніцтвам Вікенці Канстанціна Каліноўскага у Беларусі і Літве выклікаў істэрычную, шалёную рэакцыю на нацыяналістычных рэсурсах. Алесь Краўцевіч і шэраг іншых знаўцаў праблемы сувора закляймілі мяне як перабежчыка і фальсіфікатара беларускай гісторыі. Сутнасць прэтэнзій: нельга ўжываць азначэнне польскае паўстанне. Гэта, маўляў, каланіяльная назва. Паўстанне, нібыта, было беларускім нацыянальна-вызваленчым, а сам Кастусь Каліноўскі – наш выбітны нацыянальны дзеяч, які, аказваецца, лічыў сябе беларусам. Ні больш, ні менш. Прыдуманая назва нашай нівы да майго артыкула, які яны сцягнулі з сайта настаўніцкай газеты, таблоідная правакацыя Дунько und Company. У адрозненне ад настаўніцкай газеты, не пытаючыся аўтара, самачынна, беспардонна, дзівосная рэдакцыя нашай нівы выкінула спасылкі на крыніцы літаратуру, а гэта ўжо прамое ўмяшальніцтва ў аўтарскі тэкст, без маёй згоды. Парушэнне аўтарскага права, дарэчы. Паўтаруся, Каліноўскі быў літвінам польскай культуры ці палітычным палякам, як і пераважная большасць шляхты былога ВКЛ таго часу. Этнічным палякам яго я нідзе ў тэксце не называў. Пра польскі нацыяналізм Каліноўскага, калі забыліся, то гэта азначэнне вашага вернага паплечніка Валеркі Булгакова, якога я і цытаваў. Я з ім, дарэчы, згоден. Бо Польша для Каліноўскага – гэта мы. І мужыцкая праўда, і пісьмы з-пад шыбеніцы аб гэтым яскрава сведчаць. Каліноўскі – велічная постаць эпохі. Ён верыў у тое, што спавядаў. Быў радыкальным левым, таму сучаснікі называлі яго напічканым камуністычнымі ураўняльнымі ідэямі, а ў гістарыяграфіі БССР – працечай беларускага бальшавізму. Яго дзяржаўным ідэалам была адноўленая федэратыўная Польшча у межах Рэчы Паспалітай 1772 года. Ён лічыў, што літоўцы і беларусы ў гэтай адроджанай дзяржаве маюць права на самакіраванне і навучанне народнай мове. Вось і ўся яго незалежніцкая нацыянальная праграма. Над беларускімі землямі да Расійскай імперіі, паводле Каліноўскага, заўсёды панаваў ронт польскі. Вось і ўся гісторыя Беларусі. Беларусы ж гэта толькі вясковы люд, сяляне, мужыкі. І гэта можна назваць беларускай нацыянальнай праграмай? Барацьбой за беларускую незалежнасць? У гістарычнай навуцы прынята апеляваць да сведчанняў крыніц, рабіць высновы на іх падставе, а не на падставе ўласных прыдумак і скажэнняў мінулага. Не выдумляць тое, чаго там не было. У мяне склалася ўражанне, што спадар Краўцевіч ні тэкстаў самого Каліноўскага, ні даследаванняў сур'ёзных гісторыкаў на гэты конт не чытаў, альбо забыўся прачытанае. Таму я вырашыў у астатні раз звярнуць увагу ўсіх, каму гэта цікава, на азначэнні і характарыстыкі таго паўстання самого Вікенція Канстанціна Каліноўскага, ды выбітных знаўцаў праблемы. Шаноўныя зампаліты нацыяналістычнай апазіцыі, вас чакаюць адкрыцці. Аказваецца, што сам Каліноўскі тое паўстанне называў польскім. Як польскім называлі яго такія перабежчыкі, слынныя знаўцы беларускай культуры, як Максім Богданович, Вацлаў Ластоўскі, патрыарх беларускай гістарыяграфіі Мітрафан Довнар-Запольскі, рэктар Беларускага дзяржаўнага універсітэта, бліскучы гісторык Уладзімір Іванович Печета і шмат іншых. Недалёка адышлі ад гэтых тэкстаў і меркаванні прафесійных сучасных гісторыкаў. У дадзеным канкрэтным выпадку мы прыводзім цытаты з даследаванняў нямецкага гісторыка Райнера Ліднера, беларускіх гісторыкаў Паўла Церашковіча, Алеся Смаленчука. Чытайце, аналізуйце, параўноўвайце. Не ў сіле Бог, а ў праўдзе.